Духовность – вера родима. Таких прынцыпаў прытрымліваецца мой сённяшні суразмоўца, пратэерей, айцец Мікалай Войтаў. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Отец Миколай, ну вось мой хороший товарищ, письменник, сказал, что для яго девиз у жыцці Бог, сям'я і радзіма. І, конечно, калі парафразуючы гэтыя ягоныя словы, а ён мне шмат пра вас расказваў, я хочу, каб вы узгадалі пра сваю радзіму, таму што гэтыя мясціны я добра ведаю, і гэта рэчачка Дзесёнка, і гэтае месца, ну, скажем, вельмі прыгожае. А што для вас яно значыць? Для мяне значыць много чаго, таму што гэта не толькі моя радзіма, але гэта месца паміж Дзесной і Шаркаўшчынам. Шаркаўшчына, канешне, гэта месца, дзе служыў свяшчэннамучанік бацька Канстантин Жданаў. А Дзесна – гэта маленькі старажытны горад, у якім знаходзіцца цудатворны вобраз Маці Божай Адзігітрыя. І я успамінаю, як яшчэ школьнікам, напэўна, клас 6-7, спачатку на велосипедзе ці на аўтобусе, а затым ужо і на матацыкле, калі купілі, я заўсёды ездзіў на службы. І ўжо рэкамендацыю ў Мінскую духоўную семінарыю я браў у бацюшкі з Дзесны, отца Геннадія. Таму, ведаеце, гэта самае галоўнае. А так, канешне, калі прыязджаеш, застаецца з адной стороны рэчка, а з другой стороны балота Ельня. Вельмі знакавыя для мясцовых жыхароў месца, і для мяне таксама. Я успамінаю, як спачатку захацелася купіць магнітафон. Ну, а дзе грошы браць? Мама удава, працуюць, і грошай няма лішніх. Ну, тады мяшок на плечы і з журавінамі на балота. І вось так я купіў першы магнітафон, а затым ужо захацелася матацыкла купіць. І вось тады ўжо прыйшлося больш дасабіраць, і, канешне, крышачку не хапіла. Ну, і тады мама гаворыць: ну, добра, сыночак, я табе далажу. Ну, і тады купілі першы матацыкл «Мінск». Ну, вось вы сказалі, далеце, што мама ўдава, бацька рана сышоў з жыцця, але гэта быў таксама вельмі цікавы чалавек. Мне пра яго таксама расказвалі. Ён быў вадалазам, ён быў на Камчатцы, так? І ён працаваў у міліцыі потым, у Шаркаўшчыне ў міліцыі, так? Так, і нават я гэтага не ведаў, гэтай таямніцы, а Праўдзін Віктор Александрович раскрыў мне, што яны нейкі час працавалі разам, і нават адзін з расказаў у яго кнізе пасвечаны майму папе. Я не ведаў вобраза майго папы, таму што калі ён памёр, мне было 3,5 гады. І ведаеце, але я удзячны маме, што яна выхавала мяне са светлым і добрым вобразам бацькі. Калі у вас узнікла жаданне стаць святаром менавіта? Жаданне святаром узнікла з самага дзяцінства. Я успамінаю сваё дзяцінства, калі, на жаль, дома былі пахароны. Спачатку папа хварэў ракам, рак страўніка быў. Святар прыязджаў, і вось гэты вобраз у мяне ў душу яго запаў. Затым ужо дзед памёр, бабуля. І вось, ведаеце, я ў дзяцінстве, я успамінаю, як я гуляўся ў святара. Ведаеце, прабачце, помню, зайшоў ёжыка. Ну, і што з ім рабіць? А давайте я буду хараніць. Выкапаў яму магілу, ведаеце, і нешта там спяваў, і храніў ёжыка, крыжык паставіў. А брат рабілі? А брат. Ну, мне, ведаеце, запала гэта ўсё ў душу. І з самага дзяцінства, з класа 6-7 у мне ўжо захацелася. І тады
Ужо, ведаеце, якраз былі гады такого уздыму духоўнага, а мне неяк гэта ўсё запала, і калі ўжо я заканчиваў школу, я маме сказаў, што я буду поступаць у семінарыю. І тады мы ўжо паехалі да бацюшкі Геннадія ў Десну, узялі рэкамендацыю, ну і ўжо паехалі ў Жыровічы. Першы раз мы не ведалі нічога з мамай. Вось так мы першы раз попалі у Жыровічы, у манастыр, да Маці Божай, ну і ў семінарыю. Отец Миколай, ну вось, калі гаварыць пра тое, што вы служыце ў царкве, незвычайнай царкве, па-першае, чым яна незвычайная, вось гэты раман я чытаў «Непераможны злом», і потым я нават іншыя крыніцы гартаў і глядзеў. Айцец Константин Жданов, великамученік. Гэта, конечно, трагічная гісторыя. Гэта вельмі трагічная гісторыя, таму што ён вынес такую жахлівую смерць, і вось яго вобраз у Шаркаўшчыне светлы і высокі. У кожнага ёсць свой нябесны апякун. У мяне, ну, конечно ж, я ведаю, што свяцитель Миколай цудатворац, і я вельмі гэтым ганаруся і рады, і ў мяне заўсёды віншуюць гэтым. А зараз, калі я попаў у гэты храм у бацькі Константина Жданова служыць, я зразумеў, што ўсё-такі другім апекуном у мяне быў і ёсць свяшчэннамучанік Константин Жданов, прэсвітер Шаркаўшчынскі. Чаму? З самага дзяцінства я ездзіў у Десну. І у Десну у той храм святой Адзігітрыі, дзе знаходзіліся пад спудам мошчы бацькі Константина Жданова. І вось людзі заўсёды мне расказвалі пра яго. І вось гэта вельмі было так вот яскрава, яго вобраз, яго подзвіг. Ну, але мошчы бацькі Константина чакалі свой час і чакалі свайго праслаўлення. Затым, як ужо паступіў з Десны у семінарыю, адбылося праслаўленне яго. Матэрыял быў ужо сабраны, таму што людзі шаркаўшчынскія сабіралі матэрыял, і вялікую ролю ў гэтым прылажыў стараста Садоўскі. Затым у семінарыі вучыўся малады бацюшка, отец Ігор Лысінок, які таксама быў Шаркаўшчыны, і яму захацелася сабраць у гэты матэрыял разам, і ён зрабіў такую працу сваю ўжо семінарскую пра отца Константина, якая паслужыла, каб праславіць яго ў лікі святых. І гэта адбылося ў 2011 годзе у горадзе Десне. Ведаеце, я служыў і ў Полацку, пачынаў сваю службу як святар, затым каля Гродна, а затым, ведаеце, як захацелася вярнуцца сюды ўжо на радзіму, паслужыў я ў Глыбокім, а тады владыка прызываюць мяне, гаворыць: «Отец Николай, трэба, каб ты пайшоў у Шаркаўшчыну». І калі я прыйшоў у Шаркаўшчыну, вось вобраз бацюшкі Константина ізноў пачаў раскрывацца. Затым мы пазнаёміліся з Віктарам Александровичем Праўдзіным, які, ведаеце, мне адразу спадабаўся. Ну, па-першае, гэта вайсковая выпраўка. Затым мулявінскія вусы. Гэта, ведаеце, так. Ну і беларуская мова. Ведаеце, он так добра на беларускай мове гаворыць. І вось, калі я ўжо і прыйшоў, праца яго рамана была завершаная. І я ўжо знаёміўся з яго працай раманам версіі. Гэта вось месяц жыцця бацька Константина Жданова. Это можна параўнаць страсная нядзеля перед Пасхай. Это калі вось бацька Константин знаходзіўся ў пакутах. Раскажыце пра ваш паход, водны паход Шаркаўшчыны ў Десну. Год 2025. Гэта юбілей дня нараджэння бацькі Константина Жданова. 150 год з дня яго нараджэння. Прыйшла такая ідэя, каб адзначыць яго неяк незвычайна. І таму узнікла ідэя прайсціся не проста пешым крэсным ходам, але праплыць яго па рэчкі. Рэчка, якая злучаюць
Шаркушину и Десну. Привезли гумовые лодки, надули их, помолившись, осветили наши ладьи и поплыли, и поплыли. И мы не ведали, ведаете, як у нас атрымаецца все гэта, что и у нас як будет. Але с Божьей допомогой мы прошли. Надворье было цудовное. Ведаете, Бог сприял, что не капнуло ни одной капли. Тепло было. И, ведаете, мы атрымлівалі асалоду ад прыроды, якая акружала нас. Затым, калі мы прыплывалі да сваіх мясцін, на нас нахлынулі ўспаміны про наше дзяцінство, як мы тут купаліся, як мы бегалі, дзе ўброд перахадзілі. Затым, праплыўшы крышачку далей, там былі могілкі, дзе пахаваны нашы родныя, дзяды, прадзеды, бацькі нашы. Мы таксама помаліліся і паплылі далей. І ведаеце, цікава, рэчка, цікавая маршрут сам. І ўжо калі мы падплывалі да Десны, ведаеце, не ўсіх было не тое, што ай, ну, даплылі, але ведаеце, на жаль, мы закончылі гэты паход, які ўсім прыйшоўся даспадобы. І ведаеце, як гэта быў знак сапраўды, што Бог нам спрыяецца. І надвор'е ўсё было добра. Даплылі да Десны, позна ўжо было, мы за дзень даплылі, выцянулі лодкі, пагрузілі ў машыны, пайшлі ў царкву і падзякавалі Матью Божию, Адзігітрыю, як путеводительницу нашу. Ну и, конечно, узнесли молитвочки бачки Константина Жданову. А ведаеце, мы еще одну справу зрабілі у гэтым годзе. У нас прайшоў пленэр мастакоў. Таксама з нагоды бацюшкінага юбілея. У нас люди творчыя, і вось у нас ёсць такі чалавек творчы Юра Матуль. Ён прыйшоў да мяне і гаворыць: «Бацюшка, а давайте мы збяром мастакоў і зробім такі пленэр». Я говорю: «Юра, а дзе ж мы іх размесцім, што і як?» «Давайте в нядзельнай школе». Я ж говорю: «Ну, это ж простая хатка. Нічога, яны людзі сціплыя, і ўсё будзе добра». Скажыце, калі ласка, вось яшчэ Шаркаўшчынскі храм цікавы такім незвычайным спалучэннем Беларусі і Чарнагорыі. Яким чынам? Сустракаецца імя протоіерей Радзіон Радулович Цукіч. Цікава, что это за такая фамилия некая, ці это шляхецкая фамилия, ці что это такое. І вось калі мы, я раскрыў, пачаў вывучаць, так, батюшка з Чарнагорыі. Каля 40 гадоў ён тут праслужыў. Самый нелёгкі час. У самы той час, калі была позняя Польша, затым раннія бальшавікі, вайна, познія бальшавікі, вось, затым крышачку і савецкай улады. І ўсё гэта мы ведаем, насколькі было цяжка. Хто яго была матушка? А матушка была дачка царскага афіцэра. Кроме матушкі, з імі жылі яшчэ дзве матушкіны сястры. Дзяцей не было. І вось гэта по крышачку раскрывалася, але, ведаеце, хацелася зрабіць вечар яго памяці. А як гэта зрабіць? Матэрыялу мала. І тады я ўспомніў, што ў нашых Жыровіцах у семінарыі ёсць выкладчык, отец Агафангел Будишин. Ён серб по нацыянальнасці. І тады я патэлефанаваў, говорю: «Отец Агафангел, вось ёсць такое пытанне да вас. Калі можна, прыедзьце до нас у Шаркаўшчына». А что такое? Я говорю: вось так и так, что вось отец Радзіон з Чарнагорыі служыў у нас каля 40 гадоў, і мы хочам зрабіць нейкі вечар памяці. І ведаеце, ён так загарэўся, і у нас усё адбылося. Прыехаў отец Агафангел і прывёз акадэмістаў хор, якія спяваюць. Ваша матушка спявае ў царкоўным хоры. Так, спявае. Ваш сын разам з вами ходзіць на набажэнствы. Адзін з сыноў. Адзін сын. Малодшы, так? Малодшы. А старэйшы што? А старэйшы вучыцца ў Мінску тут, у БНТУ. Сям'я. Вот што яднае вашу сям'ю? Як вера ў вашай сям'і існуе? Калі былі малыя, канешне, мы прывучалі іх да веры, маліліся разам і дома, хадзілі ў царкву. Але калі яны пачалі падрастаць, то, канешне, мы пачалі ім даваць крышачку свабоды. Вы шмат чытаеце, вы шмат ведаеце і любіце літаратуру.
беларускую літаратуру. Честно признаться, у школе терпеть не мог. Але ведаеце, што спадвігла? Спадвігла вучоба ў семінарыі. І ведаеце, як кніжку не мог трымаць у руках, як грачы вугаль. Але ведаеце, цікавасць да духоўнага, гэта спадвігла мяне. Ну што ж, дзякую вам вялікі, дзякую, што прыехалі да нас, што так шчыра пагаварылі мы з вами. І нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшнім маім госцем быў пратэерей айцец Мікалай Войтаў з Шаркаўшчыны. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.